Вітанне ўсім. Мы записываем ужо не пілотны выпуск нашага подкаста «Чужая Нива». І перад мікрафонамі Алесь Плотка і я, ваш Сергей Сацункевич. Дзякуй. Вось, сёння мы сабраліся на кухні, як заўсёды, каб абмеркаваць пытанні, звязаныя з назвай нашага падкасту. Вось, а менавіта пытанні, звязаныя з чужой Нівай, з эміграцыяй і ўсімі прыемнасцямі, якія суправаджаюць гэтую эміграцыю. Алесь, давай, можа, пачнем, не ведаю. Я хачу, каб ты пачаў. Я такой тыран кухонны буду сёння. І ввогуле, давай пачнем з такога пытання. Як адчуваеш сабе ў эміграцыі? Сергей весь вечер даволі жорстка камунікуе з людзьмі. Найперш я бы хацеў сказаць дзякуй тым, хто паслухаў наш першы выпуск, магчыма, нават чакаў другі, асабліва тым, хто падзяліўся думкамі, што не так, мы паслухалі і, на жаль, не зможам зрабіць так, як трэба. У нас, была пэўная дыскусія. Безумоўна, каб рабіць свежы, заўжды актуальны, хлёсткі падкаст, трэба пэўныя рамкі і шаблоны, там, за лішнюю драматургію, трэба прадумаць. Это ў тым ліку праца. Справа не тым, што мы баімся працы, справа тым, што сапраўды хочацца часам занурацца. Вось і такія даволі павольныя, напалову кухонныя абмеркаванні тэмаў, якімі мы, ў прынцыпе, жывем той ці іншай ступені, і думаем, што наша аўдыторыя, гэта сябры, вся наша аўдыторыя, не ў сэнсе, што вся наша аўдыторыя гэта толькі наша сябры, а ўсё пачынаецца. Дакладна мы пражываем адно і тое ж, і калі вам гэта блізка, то дзякуй, што вы застаецеся з намі. Гэта. І, напэўна, гэта і можа стаць такім інтра на адказ на пытанне Сергея, як я сябе адчуваю, што калі ты абкружаны людзьмі, з якімі ты можаш абмяркоўваць тэмы, якія цябе хвалююць, дзеліцца, іх чуць, то ты тады сябе адчуваеш, у прынцыпе, неблага. Можа быць, у гэтым ёсць пэўны жарт, бо я жыву ў эміграцыі трошку даўней, трошку больш дынамічней, напэўна, чым Сергей, але плюс я ж все-таки застаюся беларусам, анекдот пра прызвычаюся, ён жа нацыя творчы. Таму, Сергей, я адчуваю сябе непагана, я ўжо жыву ў 4-й краіне за 9-й год. У мяне была просто эта двухлетка, з нейкім галіну, першыя два гады самыя цяжкія, і ты паўсюль по хардкору, паўсюль па 2. Ось, а ты як сябе адчуваеш, Сергей? Я з кожным годам усё лепш сябе адчуваю. Вось, я прызвычаюся да ўсяго. Як уже сказаў ты, Алесь, я таксама акружаны людзьмі, якія проста мае сябры, ці проста людзі, з якімі мне прыемна там нейкім чынам размаўляць, бавіць час, штосьці разам ствараць, арганізоўваць. Вось, падаецца, гэта можна было рабіць і дома. Прынамсі, я б хацеў гэта рабіць дома, але тое, што гэта можна рабіць тут у эміграцыі, гэтую эміграцыю робіць прынамсі не такой вось жорсткай, як я аб ёй, которые там распавядаюць, кажуць і гэтак далей. То бок, застаюцца нейкія пытанні, там, вядома, якія ўсіх эмігрантаў турбуюць, тыпу, там, паперак гэтых непрыемных усіх, і, тыпу, не ведаю, там, нейкага, можа, прысмака такога шавінізму, тыпу, які ёсць у розных краінах. Але да беларусаў у большасці ставяцца добра, таму вось нават на гэта скардзіцца не трэба. Цікавае метафізічнае здарэнне. У нас быў лёгкі спіс такіх вектараў гэтай размовы. Я не ведаў, які, у мікрадэталях мы гэта все не прапісваем. І я сюды ехаў і хацеў выдраць нешта з цытатаў, хацеў падзяліцца адной кніжкай. Я
думаў просто пра пэўны рэвайвал, які адбываецца і у якога ёсць патэнцыял вялікіх пластоў створанай раней эмігранцкай літаратуры некалькіх пакаленняў. І адзін з маіх самых любімых пісьменнікаў гэта Леанід Галяк, народжаны ў Вільні. Ён быў, а ты ведаеш, да? Я чуў толькі, я не чытаў нічога. Вось, ён проста быў яшчэ юрыстам, і ў яго адпаведна юрыстам ці медыкам пачуццё гумару ёсць. Гэта, па-першае, вельмі цікава, бо ён, народжаны ў Вільні, застаўшы ў Вільні увесь віленскі замес міжваенны, ваенны, потым сышоўшы з немцамі на захад. Вельмі цікава пачытаць для лінзы і пра Віленшчыну, як гэта бачылася беларусам, і для іх слова літувіс было абсалютна нармальным і звычным, як і слова уласна гудас для літоўцаў. І вот кавалачак я напішу, там уже другая частка кнігі. Ён з немцамі выехаў, пачну трохі можа доўга, але і кожны знойдзе ў гэтым забаўныя паралелі сягонняшчыны, у якой мы існуем. Ён быў часткай беларускай цэнтральнай рады, такой на часткова калабарацыйнай арганізацыі. У БЦР-разе атрымаў я пасаду сакратара статутовай камісіі вайсковага аддзелу і пачаў шукаць сабе месца на кватэру. У памяшканні, прызначанне для працаўнікоў рады, убіцца не было як, бо ўсе памяшканні былі занятыя не толькі працаўнікамі БЦР-рады, але таксама шваграмі ці кумамі уплывовых радных. У падвал таксама не было як убіцца, бо быў перапоўнены. Прыпамінаю сярод падвальных жыхароў Юрку Відзьбіча з сям'ёю. Шукаючы памяшкання, падняўся вышэй апошняга паверху на падстрэшша. Там знайшоў сабе месца. Быў гэта маленькі пакоік, прызначаны на пральню для гэтага пад'езду. Маленькае ваконца, як у стайні, кран з вадою, многа дзіркаў у сценах і вялікая прабоіна ў столі, выбітая малой запалюючай бомбай. Дзіркі пазатыкаў, дастаў з падстрэшша 2 ложкі, якія там знайшоў, паставіў іх адно на адно, дастаў маленькі столік і пачаў жыццё ў Берліне. Так, гэта так. Гэта проста нічога не змяняецца. Я хацеў як літаратара яго прарэкламаваць вельмі лаканічнага, з'едлівага да рэальнасці. Пачуццё гумару цікавае. Да, пра пачуццё гумару, вот вся кніжка насамрэч такая, акрамя таго, што там вір усіх падзей, якія нам вядомыя ці па архівах, ці па так ці інакш міфалагізаваных нейкіх там успамінах. Вот ён все прыпару як юрыст, і вот усё там у яго ад нараджэння ў Вільні да смерці ў ЗША працятае вось падобным гумарком. Дужа рэкамендую, я вельмі мала сам такога чытаў. Вось, і што? Напэўна, Сергей, гэта таксама гумар дапамагае у міграцыі, так, выжываць. Праходзіць праз тое, што ты ўпамінаў, калі дзеліўся сваім светаадчуваннем, пра што там, як ты сказаў, нецяжкія формы дыскрымінацыі, формы дыскрымінацыі сумяшчальныя з жыццём. Так, гэта ўсё прыемна даволі адчуваць, калі ты у іншай краіне, ты сабе прынамсі можаш адчуць вось беларусам. Я так неяк разважаў пра эміграцыю і зразумеў, што можа быць я сабе як бы свядоміў беларусам толькі апынуўшыся тут эміграцыі. Гэта нейкая не супер там нейкая супердумка, так, шмат хто сваю ідэнтычнасць фармулюе для сябе, прынамсі ужо сутыкаючыся з кімсьці, хто адрозніваецца, так, ад цябе. Бо калі ты жывеш у такім, у беларускім грамадстве, можа быць няма нагодаў, можа быць няма там часу, можа быць няма, не ведаю, грошай, каб разважаць пра гэта ўсё. А тут, калі ты сутыкаешся вось нават з іншымі, можа быць, окей, як ты сказаў, сумяшчальнымі з жыццём праявамі шавінізму нават у адношанні да цябе, але гэта ўсё фармуе цябе як беларуса таксама. Вось такой пазітыўчык я знайшоў у гэтым усім. Не ведаю, як ты да гэтага ставішся. Не, я хацеў адразу дадаць, што проста апошняя хваля таго, што ў трэцах нясецца,
што зараз беларус у Беларусі, да іх у госці едзе такая колькасць іншых людзей з усходу, яны не даюць беларусам просто пабыць самімі сабой і забыць, што яны беларусы, і такая колькасць расіян уласна прыязджае, набывае жытло і ну просто прысутнічае там, што беларусы багата гэтую розніцу адчуваюць, і гэта добра. Напрыклад, гэта заўжды было адным з такіх дужа каварных парадоксаў і адрознасцяў рускай прапаганды ад беларускай. Так. Бо беларуску беларус жа бачыць, брахня, тыпу, што вы мне брэшаце, ну я ж гэта кожны дзень я бачу, гэта не так. І чаму частка ўсёй гэтай плыні лаяльных, там, не знаю, людзей, думаючых пра Расію неяк лепш, чым яна ёсць, тое, што яны ніколі ў жыцці там не былі, бляха, і з тэлека гэта ўсё несецца, гэта прасцей верыць. Тут ты беларускую хлысню ты раскусваеш, а любую замежную, трошкі цяжэй, бо ты ж не бачыш, як яно насамрэч. То бок пачуццё гумару, што тут у нас? Сустрэча з Адрозным, цікава. Гэта правда так, я толькі што вось быў некалькі дзён акурат у двары Мілаша, у сядзібе ў Краснагрудзе. Яна ўся пра шуканне айчызны, ягоны ўвесь шлях. Сорі, сёння такі неяк занадта, можа, літаратурны. Не, супер, ну ты тут... Але там цікавая і свая жыццёвая, зноwu ж такі, гісторыя, і сямейная, да, калі сем'і цікава раздзяляліся, адзін брат там за Польшу, а другі за маладую Літву. А як ужо, власна, палякі стаўленне да занадта, тады не было слова левак, але як бы ўсе гідройцы і мілашы, як дык ставіцца все тое, што больш мовна правей, да, можна лёгка пагугліць пра то, які здраднікамі вялікай Польшы былі, я не хацеў тут ужыць іронію, хаця для людзей, хто гэта ўспрымае як зраду, безумоўна, да, толькі вялікая Польша, а такія здраднікі, як мілашы, гідройцы, гэта все абсалютна шкодныя, можна сказаць, элементы. І акурат чаму? І там адна з цэнтральных думак вакол спадчыны Мілаша і людзей, якія з гэтым працуюць і блізкія да гэтага, гэта вось гэта сутыкненне з іншым, да, з кімсьці, з чалавекам, з жывой душой, якая цябе адрозная. Там дуже цікава, бо гэта акурат это літоўскія мясціны, это цэнтр, не цэнтр, там цэнтр троху вышэй, то, што гістарычныя Сувалкі, тое, пра што любы нармальны літовец скажа табе, это нашы спрадвечныя землі. Я праезжаў там калісьці з літоўскімі металістамі на такім У Сувалках? Ну да, Сувалкі гэта, гэта сапраўды, слухай, там была супер ешыва, адкуль людзі жыды ехалі ў Вільню, да, там повязі як бы моцны, там сёння райцэнтр гэта Пунск. Яго вельмі лёгка знайсці на электаральных мапах. Калі глядзіце на электаральную мапу Польшчы, вот вы хоць раз калі бачылі, то справа там, то справа на мапе ўсё за правых, за выключэннем двух такіх стыгматычных дзірак. Верхняя гэта Пунскі раён, дзе жывуць літоўцы, а ніжняя гэта Гайнаўка, дзе жывуць беларусы. Вось, лёгка здагадацца. А потым кажаш, што там ось, яны там казалі, што здраднікі. Здраднікі, бачыш, праз 100 год нават здраднікі вялікай Польшчы. Літоўцы за правых палітыкаў, канешне, не галасуюць. Толькі ў Літве. Так это ж тут ж вам не дома, тут вам не Вільнюс. Так. Вось. Цікава, да, льецца гэта размова пра сутыкненне. Я рады, Сергей, што у цябе гэта праходзіць, што як лёгкі шавінізм для цябе сумяшчальны з жыццём, ты ў яго неяк убудоўваешся. Для мяне нават цяжкі шавінізм неяк сумяшчальны з жыццём, пакуль цябе там не запіхаюць у печ, просто все добра. Я тут быў на эфіры на большым трошку медыйным канале, і гаварылі мы пра Украіну, і там згадваў такую сваю думку, што ўсё апошняе, што адбылося з беларусамі, я не кажу, канешне, зараз пра жорсткія выпадкі, бо некаторым людзям сапраўды дужа цяжка. Вось, але пра такую некую медыанна мігранта, пра траплянне сюды, што людская несправедлівасць, яна вучыць нас нейкім механізмам з гэтым спраўляцца. Coping, хороший дзеяслоў такі англійскі, і ён мне падабаецца па-англійску. Да, вось, людзі бываюць вакол несправядлівымі. Цябе могуць абразіць ні за што. А вот оказывается,
Просто і мне здаецца, ну я не тое, што, блин, гэта практыка, якую не тое, што можна там рэкамендаваць. Але ну неяк трэба спраўляцца, гэта як я не ведаю, ты там ідзеш у школу пасля дзіцячага садка, а табе могуць там, не знаю, цыркуль задняй парты спіну тыкнуць, так. а ты хорошы чалавек, ніяк не заслужыў, як з гэтым прымірыцца. І да, была такая думка, што это трошку тэрапеўтыя, ты сабе, ну я, это мой там прыклад, як я гляджу, што, канешне, мы любім, што беларусы коцікі, але высветлілася, што не ўвесь свет пра гэта ведае, і нас могуць трактаваць абсалютна несправедліва неяк коцікаў. Ну, дык і што цяпер, убівацца? Не, трэба ад гэтага неяк там адмяжоўвацца. Я закончу гэтую думку адным толькі добрай узгадкай са свайго жыцця у 22-м годзе, калі яшчэ я знаходзіўся ва ўкраіне і пачалася поўнамаштабная, і было не зусім проста спраўляцца з першым шквалам, быць, ну, вакол адчування сябе беларусам ва ўкраіне. Мне дала параду псіхатэрапеўтка родам з Данецка, вельмі важную, бо яна мела на той момант 8 гадоў пражывання пасля Данецка у, ну, ва ўкраіне. Ва ўкраіне, да. І пэўных таксама сацыяльных стыгм і дыскрымінацый. Так. І я захаваў сабе скриншотам гэта і ў складаныя моманты перачытваў, і гэта было пра разуменне таго, што агрэсія знешняга вот гэтага нездаровага, не зусім здаровага іншага чалавека вакол цябе, яна сапраўды не пра цябе, да, яна пра стан гэтага чалавека. Пра ягоны боль, так. Пра нейкі боль, з якім ён not coping with that, не спраўляецца ён. Так. І гэта не дужа прыемна, але калі ты змяшчаеш фокус з сябе на яго і думаеш, чаму ён гэта робіць, і што гэта яго, ну, праблема, ну, а часам гэта проста аб'ектыўная праблема, бо калі цябе бамбяць, ну, табе не здорава, табе, я не то, што нейкі псіхапат, нездаровы чалавек, чалавеку рэальна цяжка гэта, і калі табе не так цяжка, як яму, і ты можаш гэта прыняць, ну, і зразумець і апрацаваць крытычна, разумеючы, што не трэба, ну, пераконваць, ну, ты нічога, ты не пераканаеш, як бы. Ну, вось гэта, да, дапамагала мне. А у цябе? Не, у меня таксама, то бок я разумею. Лайфхаки. Слухай, я разумею просто, што калі ты сутыкаешся з такім, я працаваў тут на кухні, калі яшчэ толькі вывучаў польскую мову, праз там не ведаю колькі, там некалькі месяцаў працаваў, і са мной працавалі палякі, якія ось былі не проста правымі, якія былі, ну, тое, што кажуць far-right, так, яны былі просто, ну, моцна правымі. Спадзяюся, што вы шаугу рабілі. Не, мы, дарэчы, рабілі польскую народную кухню. Ось, то бок хлопцы былі на сваім месцы ва ўсіх сэнсах. Толькі я там адзін невядома, што, ну, я толькі дранікі рабіў там па-венгерску, дарэчы, за гуляшом. Правакатар. Вось, што цікава, мы з імі вельмі добра размаўлялі, бо, дарэчы, гэтыя людзі, ну, як ты добра сказаў, яны, як правіла, яны самі траўмаваныя, яны самі нейкай фрустрацыі могуць знаходзіцца. Гэта людзі, якіх, ну, за правіла не вельмі добрая там адукацыя ці штосьці, ці яны неяк не ўладкаваны ў жыцці. Бо, ну, гэта ж з радыкальнымі ідэямі заўсёды так выглядае. Таму, ну, нейкі падыход я да іх знаходзіў, яны да мяне ставіліся, падаецца, нармалёва, нават вучылі польскай мове. У гэтым сэнсе палякі, мне падаецца, вельмі добрая у іх ёсць рыса, якая засталася з іх імперскага такого вось, як бы, з імперскай спадчыны. Яны нармалёва ставяцца да людзей, якія не вельмі добра ведаюць іх мову, і яны, як бы так, намагаюцца гэтых людзей навучыць, то бок няма такого пурызму моўнага, які можа быць у малых такіх народаў, там, тыпу чэхаў, тыпу, ну, літоўцаў, можа быць, нават. Вось. Палякі, нават калі ты проста спрабуеш там па-польску штосьці сказаць, яны ўжо кажуць: "О, to bardzo dobrze, już mówisz, prawdziwy Polak jesteś". Вось, прынамсі, з гэтымі хлопцамі было так. Ну і проста, не ведаю.
неяк калі вы працуеце, калі ты просто шчыра спрабуеш з імі паразумецца, мне падаецца, там нават нейкі такі шавінізм, ён ужо не такі яўны стае от боку. В этом сенсе, да, сапраўды живое сутыкнение, тэрыторыя, дзе максимально лёгка ненавидеть человека, это вот, конечно, это пекельное вынаходніцтва интернета и фейсбука, и в рэальным секторе, у простой супрацы, конечно, значна, ёсць, я думаю, абсолютно отбитые люди, у кого и там это не проходит, а в рэальным секторе все не так. І у рэальным жыцці, дзе проста людзі робяць працу, плюс абсалютна іншае стаўленне, ты бачыш людзей бізнеса, якія глядзяць на цябе трошку, там, і на ўсіх эмігрантаў як на працоўную сілу часткова, але это не робіць іх прама такімі дрэннымі, але там ты ніколі не пачуеш такіх абагульненняў. Бачу, да, такія рэчы, ведаеш, часам падпрацоўваю не інтэлектуальнымі працамі, это вельмі такая постіранічная тэрыторыя, напрыклад, калі там на монтажы, на дэмонтажы абсталявання тэхнічнага, там брыгады беларусаў з украінцамі ўначы там позна просто і нехта заряджае як заряд фанаты, ведаеш, караль Навроцкі, і гэта просто такая абсалютна іранічная фігня, там працуюць палякі, усе лахаюць з гэтага, да, яны ж за грошы працуеш, там все-таки ты не концлагер. Цікава, слухай, падаецца, вось ты так намацаў трохі адну тэму, якую мне цікава было абмеркаваць, так трошкі, але зайду з гэтага боку, вось як ты намацаў. Мы паразмаўлялі трошкі пра сутыкненне з іншым, так, і пра неяк пра рэфлексію, пра сваю ідэнтычнасць у сувязі з гэтым. Мне падаецца, што проста і ты узгадаў беларусаў, якія ў Беларусі сёння, якія праходзяць вось праз прыблізна той жа самы досвед, то бок яны сутыкаюцца таксама з людзьмі, якія нібыта ім заўсёды даказвалі, што яны там даводзілі, што яны просто адзін народ, але... З людзьмі ўсходу. Так, з людзьмі ўсходу, так далёкага ўсходу ўжо для нас. Вось. І пры ўсіх вось гэтых размовах, што мы там беларусы замежжа, якія там выехалі перад 20-м годам ці пасля 20-го года, может, выехалі, і беларусы там внутры краіны, яны аддаляюцца ўжо праз гады, так, ужо столькі прайшло часу, даволі шмат часу прайшло. Пры гэтым нейкія працэсы, яны ўсё ж такі нас прымушаюць адчуваць сабе нейкай еднасцю такой нацыянальнай, ці як, я не ведаю, як гэта апісаць, як ты на гэта глядзіш просто. Зараз. Да, цікавае пытанне. Калі адказаць адразу і хутка, в прынцыпе, беларус — это любы чалавек, да, які сам сябе лічыць беларусам. Вось і ўсё. З іншага боку, канешне, мы не можам амінуць увагай і зрабіць выгляд, нібыта нічога не адбываецца, што існуюць вось дзве даволі выразныя, і, напэўна, самыя вялікія ва ўсёй беларускай гісторыі, нейкая дыяспара і тыя, хто застаўся дома. І паміж імі складваюцца нейкія стасункі. Слухай, Сережка, тут кожны сам вызначае, што з гэтым рабіць. Сваю ролю. Слухай, ёсць людзі, якія проста жывуць сваё лепшае, можа і не лепшае, там простае жыццё ў нейкім раённым цэнтры Беларусі, а нехта жыве сёння сваё ўжо новае простае жыццё ў райцэнтры Злучаных Штатаў Амерыкі. І іх мала што, ў прынцыпе, і не прэзідэнт ЗША, не прэзідэнт Беларусі, не прэзідэнты ЗША, не прэзідэнты Беларусі. Гэта шматлікія прэзідэнты Беларусі, яны іх не турбуюць. Яны іх цэлым не турбуюць. Прынамсі, яны так навучыліся жыць. Тыя, хто пра гэта нешта думае,
Я думаю, что да, для іх самае галоўнае, для іх, в сэнсе для нас, самае галоўнае не згубіць некую сувязь. У кожнага бока свае нейкія ёсць цяжкасці. Мы, я кажу пра эміграцыю, у больш все-таки, у больш вольным свеце, у нас менш лімітаў у выказваннях з аднаго боку, з іншага боку у нас меншая магчымасць атрымліваць зваротную сувязь ад людзей. І ў культуры, бо культура все адно стала часткай палітыкі і ва ўсіх сацыяльных рухах. Гэта так, то бок параўнанне яснае, зразумелае. Ідуць дома працэсы паралельным чынам, ёсць нейкі абмен. Мы, якія тут, я скажу пра што, пра літаратуру і музыку, да, чым я непасрэдна займаюся, як і ты. Для артыста праца без аўдыторыі можа быць выклікам. Канешне, калі там мы спрабуем гаварыць шчыра, ведаеш, кожная там цішотка гурта «Сош», якую я адправіў у Гомель, яе там складваеш не з такім адчуваннем, як проста ў Варшаве на канцэрце прадаеш. З гэтым пагаджусь на 100%, бо тыя цішоткі, якія мы там высылалі да Беларусі, гэта заўсёды некае такое, адчуванне іншае, як ты вось падкрэсліў. З іншага боку, да, не трэба, вынікае, да, такая пяшчота. З іншага боку, не трэба нічога сакралізаваць, хаця людзям цяжка ад гэтага ўстрымацца. Так, чалавечая натура, яна імкнецца сакралізаваць рэчы, якія не патрэбна сакралізаваць. Зрэшты, маеш быць хоць нешта святое. Я пра сябе. Ты-то бліжэй да Бога. Не, тут я... Чым я... Я для сябе гэта фармулюю вось так, што частка ту, якую я ў культуры раблю, яна дакладна будзе працаваць у будучыню. Вось просто таму, што я пазбаўлены момантаў прамой камунікацыі. Зноў, вялікая частка выкладаецца ў онлайне, музыка выкладаецца, ёсць праслухоўванні там з Беларусі не меншае, чым з Польшчы, да. Я багата што проста публікую. У прынцыпе, мае кніжкі пакуль на дзіва, да, што не забаронена. Нават фотоальбом вось гэты, не важна. Все адно яго ніхто не будзе спрабаваць туды ўвесці, да, бо ён весь у БЧБ і там все як бы ясна. Так. Я сабе так гэта мыслю, не ведаю, як у цябе гэта адбываецца. Слухай, чымсьці я згодны. Мне падаецца проста, што з якога боку зайсці. Мне падаецца проста, што калі мы вось кажам пра тое, што нацыя там, так, у вялікіх такіх катэгорыях пачынаем размаўляць, што тыпу нацыя гэта там нейкая супольнасць адзінага лёсу, тыпу штосьці такое, то вядома, што тады ўзнікаюць праблемы, так, бо ў нас проста ўжо там з гэтага пункту адліку там хто там бярэ там 20-й год, калі гэта дыаспара, вось як ты кажаш, найвялікшая ў гісторыі, падаецца, паўстала. Тут пачынаецца праблема з гэтай кропкі адліку, бо проста гэты лёс, ён розны ў гэтых розных супольнасцяў, у пэўным сэнсе розны. Вось. А з другого боку, проста тыя сродкі камунікацыі, якія сёння існуюць, тыпу вось інтэрнэт, як ты падкрэсліў, ты там нейкія стрымінгі, Spotify, там YouTube, нейкія там, не ведаю, сайты. Усё гэта дазваляе падтрымліваць сувязь, і падкрэслю, што ў нас таксама ёсць слухачы з Беларусі, таксама ёсць слухачы з Беларусі, якія там замаўлялі нашыя там цішоткі, якія там з намі камунікуюць, але ўсё ж такі, вось, напрыклад, кагосьці паклікаць проста на стрым да сябе не заўсёды я магу, проста потому што, вось, ёсць там пэўныя, вядома, перашкоды, хтось там баіцца размаўляць іх і так далей, і з кожным годам проста зацікаўленасць таго боку намі, мне падаецца, памяншаецца, то як я адчуваю, потому што нават тыя лічбы, якія ёсць у Spotify, яны аб гэтым сведчаць, і нейкія камунікацыі, якія адбываліся там, можа, год таму, якія там адбываліся 2 гады таму з людзьмі з кантыненту, як я гэта кажу, яны сёння не адбываюцца такім чынам. Просто таму што
Ну, ты бачиш, яка сітуацыя нават з гэтымі забаронамі просто шалёнымі, і людзі просто лішні раз яны не хочуць. Мы там не экстрэмісты, не тэрарысты, але просто, сырога, давай, карацей, мы там не будзем з тобой размаўляць, просто паслухаем песенку, там просто купім шотку і добра. І гэта добра, я гэта ўсё разумею, но але все ж таки пэўны працэс аддалення я адчуваю так само. І ён з кожным годам просто падаецца. У нас больш стае слухачоў з Польшчы і з Нямецчыны і з Літвы і тыпу ці столькі, ці трохі менш слухачоў з Беларусі. Ось так я гэта адчуваю. Таму, Вось і ўсё. Па гэтаму пункту, што магу адзначыць. Павісла глыбокая пауза для роздуму. Слухай, ніхто ад гэтага, не памірае. Я думаю, што мы все, хто працуе на нейкую беларускую ідэю внутры сябе, ты ўсё адно мусіш працягваць, і я сабе просто дакладна разумею, там, што частка з гэтага будзе прачытаная, ці не, можа быць, прачытаная зараз, а будзе рэакцыя там толькі калісь. Я, ведаеш, у мяне было некалькі такіх рэальна глыбокіх момантаў усведамлення таго, што культура все-таки рэальна працуе. Зноў ж такі могу рассказать, эту историю. Мы так калісьці пазнаёміліся асабіста са Славом Кметом. Я там не было дзе сесці в маём адным любімым такім месцы, там, памахаў, пазнаў мяне. Мы з ім класна так прагаварылі, я ведаў, хто ён па творчасці. І мне было так офігенна ад таго, я просто зразумеў, усяму там колькі, 25 гадоў будзе, і было, пару гадоў, вось мы так знаёмыя. І ён у 23 меў абсалютна ўжо іншую ступень беларускай культурнай базы, чым я там меў свае 23, абсалютна дакладна, і в песнях ягоных там цікава мы вырвалі так зненацку на Славу Кмета. Неважна, я хачу не пра асобу канкрэтна тут вядзецца, а для мяне гэта быў паказчык таго, што вось за гэтыя там пару дзесяткаў гадоў выросла пакаленне, пасякнутае мадэрнай беларушчынай, што я хачу сказаць. Ты мог і калі там Талака паўставала ў Менску, кніжкі па гісторыі можна было якія прачытаць, і вся рамантычная, і Караткевіч, вся рамантыка ўжо была, але што нарасло ўсё адно мадэрнай жывой культуры, ось жывой песняў там, анекдотаў. Сучасны, актуальны. Я же кажу, мадэрны, таго, што мадэрнай культуры, якая трымае чалавека ў ягонай інакавасці. І гэта, вяртаючыся там, да рускіх, якія прыязджаюць у Беларусі, беларусам нагадваюць, што мы не адзін народ. Просто сваімі паводзінамі. Хоць хацелася б это інакш неяк пазнаць. Это правда так. І тое самае, што сапраўды, і я не хачу пафасна казаць, але гэта тое, што я адчуў ад гэтай канкрэтнай размовы, ведаеш, калі ў чалавека проста абсалютна ўжо іншая колькасць рэферэнсаў да нейкіх канкрэтна беларускіх, іншая прыступка, ён стартуе з іншай пазіцыі проста, так, і яна напрацаваная, гэта гара проста, яна ўжо вышэйшая. Ён ужо прачытаўшы гару сучаснай мадэрнай літаратуры, якая проста за гэты час напісалася, якой не было 20 год таму, усіх гэтых, хоць іх не ўсе яшчэ ведаюць, гэта наступны там нейкія крокі, але ўсё адно там у міленіум, нулявыя гады, ты сядзіш у Гомелі, там можа быць дойдзе кніжка Адама Глобуса. Гэта, true story. І толькі таму, што яны былі убудаваныя у выдавецкую справу там з братамі. Не было ўсіх гэтых мадэрных, уганараваных пісьменнікаў, паэтаў, чыі імёны сёння вядомыя. Іх усіх, карацей, у прынцыпе, не было. І вось яны ёсць, і гэтай культуры як бы паболела. І таму мой стрыманы аптымізм у тым, што гэта, гэтак жа сама будзе працаваць, бо гэтую культуру ты не можаш... на жаль, ёсць, канешне, той факт, што цябе там няма, ты не можаш даваць канцэрты, а рукі вверх можа, чатыры, як бы... шчыра кажучы, мы не прэтэндуем на тое, каб збіраць там палац спорту, але ўсё ж такі,
на жаль, мы не можам так даваць там канцэрты і не можам там неяк удзельнічаць у актуальным культурным жыцці, якое там у Менску адбываецца у маім родным, напрыклад, горадзе. І я сёння гляджу і бачу, як збірае там, напрыклад, лайтовы, вось гэты рэпер, так, ён збірае там, ну, там клубец нейкі. 400 просто ну і круто. Людзей, і я просто вельмі рады, што вось гэта адбываецца. Ну і зразумела, што наша просто, можа, нейкая задача тут, ну, задача таксама казаць, ведаеш, типу задача там нейкая у нас ёсць, там як у нейкіх культурных дзеячоў, мне таксама гэта не вельмі падабаецца, але просто, ну, можа, нейкая наша, вось, наш лёс культурны, так, гэта працаваць вось так вось, маючы там аўдыторыяй сваёй, ну, людзей, не так шмат людзей, як это магло быць у Менску, так, ці там у Гомелі, ці недзе яшчэ ў Беларусі, а пры гэтым мець там патэнцыяльна нейкую аўдыторыю там пасля, можа быць, ці нават, ну, просто папрацаваць на агульную карысць беларускай справы, і ўсё. І гэтым наша такая узнагарода, просто адчуванне пэўнай каштоўнасці нашай працы. Ось. Да чаго мы дагаварыліся? Вы праслухалі праграмны спіч Сергея Сацункевіча. Я думаю, Сергей, гэта, ну, гэта нармальна. Бо найперш, каб не паехаць, ну, розумам, трэба быць рэалістам хоць трошку і намагацца. Мне здаецца, гэта добра. Мы вось, напэўна, гэта прапаведуем сваім ладам мыслення гэтымі шчырымі размовамі. Калі вы слухаеце нас унутры краіны, напішыце, наколькі далёкія мы ад вас, дайце ведаць, не знаю, нейкім можна быць намёкам, як так. апошні вагон, не знаю, ну вось метафоры вітаюцца. Я думаю, што, ну, Сергей, ну мы маем, што маем, як кажуць, да. Маем, що маем. Маем, саме так. Окей, ну што, працуем далей, якая розніца, і гэта просто такая лёгкая рэфлексія, якой цікава падзяліцца, магчыма, нехта знойдзе сабе нешта новае у гэтым. Галоўнае не спыняцца. Ну так, мы не спыняемся, мы як бы усведамляем тое, што ёсць нейкія там перашкоды, нейкія умовы, але не заўсёды ёсць. То бок, ну, калі мы знаходзіліся ў Беларусі, там ўсё было б там прыблізна там окей, мабыць, трошкі не окей, але ўсё роўна былі пэўныя абставіны, якія бы нас там турбавалі, мы казалі, о, тут абмежаванні, тут не тое. Ну, сёння ёсць такія абставіны ў міграцыі, окей. Яны там ёсць такія, якімі яны ёсць. Мы працуем, мы як бы рухаемся наперад. Што як, ну, не ведаю. Ну, слухай, калі, да, закідваць і фіналіць думку пра культуру, пра мастацтва, якую, як я казаў, я асабіста меў магчымасць для сябе ў пэўны момант от пабачыць, як метафізіка фізікай становіцца, да, што гэта змяняе чалавека, то і наш занятак і музычны, і літаратурны, ён працаваць так будзе, просто асабліва з музыкай, ведаеш, у нас там музыка больш успрымаецца ўвесь час, ну, як шоу-бізнес, а вельмі рэдка як ўсё-такі мастацтва. Але калі падумаць і вярнуць, як, да, гэты погляд, гэтую лінзу на музыку, то галоўнае, што мы робім сваімі творчымі дзеяннямі, і тым, як гэта працуе, і твае песні, і мае песні, яны гэтую працу працягваюць рабіць незалежна ад таго, можаш ты сыграць у рэпабліку, вось, ці не можаш. Вось ёсць нюансы, але мастацтва працягваецца. Мастацтва не мае межаў часу, не мае межаў там вось гэтых фізычных, яно просто будзе потом існаваць, не ведаю якім чынам, можа быць там для двух асобаў, можа быць там просто існаваць неяк там, ведаеш, на носьбітах на гэтых. Вось
Падаецца, просто не трэба таксама, я ў пэўны момант зразумеў, што непэўна не трэба неяк думаць аб тым, што ой, як гэта будзе, што будзе пасля мяне. Гэта такая ганарлівая вельмі думка. Я у пэўны момант так зразумеў, што мне падабаецца працэс. Чаму я вось, раблю тое, што я раблю? Мне падабаецца працэс, мне падабаецца там пісаць нейкія песні, мне падабаецца сябраваць з гэтымі там нейкімі музыкантамі, літаратарамі, гэтымі людзьмі, размаўляць з імі, вось як з Алесем размаўляем там на кухні пра розныя рэчы. І добра, калі штосьці, камусьці гэта цікава, вельмі рады. Калі камусьці гэта не цікава, окей. Гэта наша жыццё, і гэта такой просто адказ нам на тое, што менш просто заганяцца, можа быць, пра тое, якое мы месца там займаем, якое мы там маем месца ў сённяшняй Беларусі, там, культурнай, ці не маем, ці якая наша роля ў гісторыі. Гэта так просто нас, падаецца, прызямляе трохі, і мы просто можам рабіць тое, што робім у кайф, так бы мовіць. Вось. Сергей не мог не скончыць інтэрв'ю, канешне, без таго, каб не жыць у кайф. Слова вялікага беларускага філосафа ўсё ж такі... Всё, да, я пайшоў, Серёж. Гэта значыць, нам пора сканчаць. Сергей Сацункевіч цытуе Макса Каржа, значыць, Алесь Плотка ўжо такі, я пайшоў. Так. Вось. З вамі былі Сергей Сацункевіч і Алесь Плотка. Дзякуй за тое, што праслухалі гэты падкаст. Часамі сумбурны, часамі нецікавы, але шчыры. І да сустрэчы ў наступных выпусках. Пакідайце каментары, што і як магло бы быць лепш. Вось. Мы абавязкова іх прачытаем, не абяцаем, што ўсё будзе менавіта так. І вялікі дзякуй, што вы застаецеся з намі на гэтай кухні. Да пабачэння.